Уже в это воскресенье, 5 апреля, католические верующие отметят одно из самых важных и светлых событий церковного года – Пасху. Этот праздник символизирует надежду, обновление и торжество жизни, объединяя семьи и наполняя дома особой атмосферой тепла и веры. В эти дни храмы наполняются молитвой, а сердца людей особым ожиданием чуда. И чтобы лучше понять значение праздника, его традиции и духовную суть, сегодня у нас в гостях отец Анджей, настоятель костела Пресвятого Искупителя на Девятовке. Поговорим о том, как правильно встретить Пасху и что важно в эти светлые дни. Доброе утро. Доброй раницы. Давайте начнем с того, что для верующих означает этот прекрасный праздник Пасхи и почему он считается самым главным в церковном календаре. Ведаеце, сапраўды, Пасха – это самый важный момент у христианскім годзе для ўсіх веруючых і для католікаў, для праваслаўных. Гэта момент, калі чалавек, які ахрысціўся, чалавек, які верыць у Езуса Хрыста, ён прыходзіць, каб прыняць яго з моцай, бо Езус уваскрос. Ён жывы. І гэта фундамент нашай веры. Толькі тады чалавек сапраўды верыць, калі прынимае Езуса уваскрослага ў сваё сэрца. Толькі так. І таму гэта найважнейшае, бо калі б не было з мёртвых паўстання, наша вера была б дарэмная. Не трэба было хадзіць у касцёл ці ў царкву, але тады чалавек бы не быў бы свабодны, вольны ад усяго того, што дае свет. В чем духовный смысл Пасхи и что важно почувствовать именно в этот день? Как его правильно провести, может? Ведаеце, для нас, католікаў, ўжо цяпер Вялікая Пятніца, мы ўжо пачалі святкаванне стрыкта да Пасхі ўжо учора, Вялікі чацвер. Гэта дзень, калі Пан Езус устанавіў сакрамент святарства. Гэта дзень, калі Пан Езус устанавіў сакрамент Эўхарыстыі, святую імшу. І вось мы прыходзім, каб дзякаваць Богу за гэтыя дары, за гэтыя сакраменты. І вось гэтымі днямі, гэты Вялікі чацвер, мы пачынаем так называемае тридуум пасхальнае, 3 дні, калі хрысціянін яшчэ больш затрымоўваецца ў жыцці, і калі праз гэтыя дні напаўняецца той радасцю, удзячнасцю, что Иисус зрабіў для меня, что так моцно меня полюбил. Вот у нас сегодня, я так понимаю, тоже праздник, да? Расскажите, а почему он важен? Зачем нам вообще сегодняшний день, зачем нам вчерашний, зачем нам этот четверг, зачем нам Страстная Пятница? Что они означают в духовном смысле? Учора, Вялікі чацвер, гэта дзень такой радасці, удзячнасці за сакраменты, тое, што казаў перад хвілінкай, а сёння гэта дзень цішыні, бо Езус ужо сядзіць у турме. Яго ўжо злавілі, над ім хочуць учыніць суд, каб яго забіць. І вось гэты смутак Вялікай Пятніцы, тое, што Езус церпіць, напэўна, вось гэтыя унутраныя перажыванні, ён ведае, што з ім будзе заўтра, што яго заб'юць. Але ён не гаворыць не, толькі ён гаворыць так. Хоць як чалавек ён баіцца, бо ён Бог чалавек. Ён баіцца, што, бо разумее, што будзе страдаць, цярпець. Але робіць гэта чаму? Бо моцна полюбіў мяне. Гэта значыць кожнага чалавека. Как проходит подготовка к празднику вообще в храмах и у верующих? Ведаеце, падрыхтоўка да свята гэта і для католікаў, для праваслаўных, але я кажу цяпер пра нашу традыцыю, гэта 40 дзён Вялікага паста. Для чаго ён важны? Ва ўсім годзе мы, як звычайна, адпачываем, радуемся, працуем, святкуем, шашлычкі і гэтак далей. А вось Вялікі пост – гэта час, калі кажам, я, Божа, для Цябе адкажуся ад гэтага. Чаму? Бо я хачу затрымацца ў сваёй бегатні, я хачу выключыць музыку, я хачу больш пачуць Твой голас. І больш адкрываю Біблію, Святое Пісанне, іду на розныя велікапосныя набажэнствы, а гэта між іншымі крыжовы шлях. Чаму іду? Вось каб зразумець, што Бог мяне полюбіў і што Ён узяў крыж, таму што так моцна любіць. І гэта найважнейшае, гэта фундамент. Паверыць, што Езус робіць гэта не для ўсіх, але канкрэтна для мяне. І вось Вялікі пост – гэта такая
40-дзённая падрыхтоўка да святаў вось для таго, каб зразумець і прыняць Божую любоў, што з Езусам я на самой справе буду шчаслівы. Вот мне всегда было интересно, как все-таки правильно, ну вот как бы соблюдать пост, да, потому что в интернете, если честно, очень много абсолютно разной информации, начиная о том, это нельзя, то нельзя, а вот это можно. Расскажите, пожалуйста, как все-таки это правильно делать, чтобы в следующем году мы хотя бы постарались к этому прийти? Конечно, кожны чалавек перажывае па-свойму сваё жыццё і таксама сваю веру, наколькі ён верыць у Езуса Хрыста. І чаму я казаў перад хвілінкай пра вялікі пост, што ён дапамагае мне затрымацца. Бо калі я, напрыклад, кожны дзень хожу з музыкай у вушах, навушнік сабе, ля-ля-ля, ўсё добра, крута, цудоўна, але праз гэту музыку, праз гэты шум у маіх вушах я не пачую голас Божы. Чаму? Бо Бог гаворыць у цішы. Пакуль я не затрымаюся, я буду бегчы, я не адчую, што хтосьці мяне так моцна любіць. Калі я заняты сваімі справамі і добрымі, важнымі, гэта ўсё добра. Але калі не знайду час затрымацца, мене выцянуць гэты услоўна навушнік са сваіх вушэй, я не адчую Божай любові. Гэта, ведаеце, такі мой добры прыклад ад святой Тэрэсы з Авіла. Яна параўноўвала хрысціянскае сэрца да вядра. Як на вёсачках, каб прынесці вады ў хату, трэба было ісці да студні, трэба было набраць гэта вядро вады, выліць у вядро і тады несці да хаты. І вось маё сэрца гэта вядро. Чым яго напоўню, то я занесу ў мой дом. Сэрца, гэтае вядро не можа быць пустое. Бо што я з пустым вядром прыйду да хаты, што з гэтага будзе? І вось, калі я напаўняю жывой вадой, а студня – гэта Бог, калі я напаўняю маё вядро, маё сэрца жывой вадой, і тады атрымліваю гэту асалоду, спакой і радасць. І праз гэта я становлюся чалавекам свабодным. Мне проста не трэба тады, не ведаю, алкаголя, наркотыкаў, хазарда і гульняў якіхсьці камп'ютарных. Я шчаслівы і без гэтага, бо ўсё іншае, яно можа мяне так завесці не ў той бок, я буду проста нешчаслівы, я буду залежны ад таго. А вось Бог, які з'яўляецца гэтай жывой вадой, ён дае мне свабоду. Ён мне дае спакой майго сэрца і мудрасць у моих выборах. Вот все-таки, мне кажется, бывают ситуации, когда у человека не получается придерживаться поста, ну, по разным, ну, весомым причинам. Например, работает он с музыкой, и вот работа его связана с музыкой. Как относится к этому у вас? Возможно, есть какие-то, не знаю, рекомендации, как все-таки вот, ну, не могу я придерживаться поста, что мне сделать, чтобы все еще почувствовать то самое соединение с Богом? Ведаеце, я думаю, што ніхто не працуе 24 часы ў суткі, правда? Ёсць момант працы, але ёсць момант, калі праца заканчваецца. Толькі бывае найчасцей так, што мы працу пераносім у свой вольны час. І тады гэта ўжо праблема. Не праблема, калі ты працуеш з музыкай, працуй. Гэта твой стыль жыцця, гэта твоя праца, працуй. Але вярніся дадому, і тады ўжо не ўключай. Тады проста выцешся. Няхай гэта будзе паўгадзіны, але ад сэрца. Але каб было гэта ад сэрца. Хорошо, вот совсем скоро такой важный праздник, и хотелось бы знать, ну, знаете, вот этот вот абсолютно типичный вопрос, который, я думаю, есть у всех, а какую мне молитву прочитать? А как правильно прочитать? Вот расскажите нам немного об этом. Калі вось гаворым пра індывідуальную малітву, то кожная малітва добрая, важна, што перад малітвай сказаць інтэнцыю. Божа, аддаю табе гэты час малітвы, у гэтай малітве хачу табе падзякаваць або папрасіць аб чымсьці. Калі гаворым пра супольную малітву, для нас гэта вось сёння вечарам у кожным касцеле будзе набажэнства крыжовага шляху. Гэта шлях, які вось пан Езус прайшоў, беручы крыж. І тут важна, што прыходжу на гэтае набажэнства і слухаю кожную стацыю словы, якія там гаворыцца ў касцеле. І вось гэтыя словы, яны становяцца малітвай, якая плыве праз вушы ў маё сэрца. Вось гэта важна, калі я прыходжу ў храм,
што я там стаю сэрцам. Не проста таму, што традыцыя, бо хтосьці сказаў, што трэба пайсці, ну бо так трэба. Не, важна, каб гэта было ад сэрца. Ці потым літургія Вялікай Пятніцы сёння, або заўтрашняй ночы. Важна маё сэрца. Калі я прыходжу толькі з традыцыі, або толькі хто мне жонка сказала мужу, альбо бацькі дзецям, ці ўнукам, бабуля, дзядуля, ну то гэта трошкі пусты час. Важна, каб гэта было ад сэрца. І калі гаворым пра індывідуальную малітву, таксама калі гаворым пра малітву супольную. Калі я іду для сэрца і адкрываю сваё сэрца, паверце, гэта такая радасць, гэта такая надзея, што проста хочацца танцаваць. Вот если все-таки не уходить от темы богослужения, как проходит праздничное богослужение и чем его отличие от обычного, повседневного? Да. Вось сёння вечарам, гэта Вялікая Пятніца, няма стрикта такой святой імшы, як звычайна ёсць кожны дзень у нас, у католікаў. Ёсць вось літургія Вялікай Пятніцы. Пачынаецца гэта крыжовы шлях, затым ідзе адарацыя крыжа, бо на крыжы памірае пан Езус, і ўсе людзі, якія прыходзяць, веруючыя хрысціяне, яны становяцца на калені, пакланяюцца крыжу, праз гэта дзякуюць Езусу за тое, што ён памёр на крыжы. Дзякуюць Езусу за тое, што ён вось не проста памёр для ідэі, але памёр вось тое, што я ўжо казаў, таму, што мяне палюбіў. І гэта вось удзячнасць Богу за тое, што ён зрабіў. Затым ідзе пасля адарацыі крыжа такая малітва паўсюдная, дзе ва ўрачысты спосаб увесь касцёл моліцца за канкрэтныя станы. Аб супакоі на зямлі, молімся за духавенства, за ўсіх веруючых, молімся за нашу краіну таксама, бо пан Езус сказаў маліцца за ўсіх. І перш за ўсё маліцца, каб людзі навярнуліся да яго. І затым жа пасля гэтай малітвы вернікаў ідзе прыняцце святой камуніі. Вось, гэта сённяшняя літургія Вялікай Пятніцы. Канешне, заўтрашняя літургія Вялікай ночы, гэта самая вялікая, самая большая літургія ва ўсім годзе. І таму у нас гэта свята называецца Вялікая ноч. Пасха – гэта Вялікая ноч, бо ноччу ўсё гэта адбылося. Вось гэта ўжо літургія вельмі разбудаваная. Гэта і многа чытанняў, стары запавет, новы запавет. Гэта таксама урачыстае запаленне агню, благаслаўленне агню. Запальваецца вялікая свечка, якая называецца пасхал, і урачыста ў цемру ўносіцца яе ў касцёл. Прад спеў яна запальваюцца іншыя свечкі, затым запальваецца ўвесь касцёл, свет ва ўсім касцеле, і гэта спяваецца так называемой з лацінскай мовы экзультат, радаснае абвяшчэнне, што Ісус, пан Езус, уваскрос, і ён жыве. І вось гэта літургія, яна сапраўды, калі хто прыходзіць сэрцам, яна, хоць доўгая ў гэтую ноч, яна напаўняе такім спакоем, з такой радасцю, калі весь касцёл спявае аллелюя, бо праз 40 дзён не было слова аллелюя. Мы посцілі, мы затрымоўваліся, мы ішлі з Езусам крыжовым шляхам. А вось у гэтую ноч, аллелюя, Бог жыве, ён уваскрос. Ён для таго прыйшоў на гэты свет, каб вось жыць. Ён памёр, але на трэці дзень, раніцай, ноччу ён уваскрасае. Вось, і затым, пасля заканчэння літургіі, усе людзі выходзяць з касцёла на так называемую працэсію рэзуракцыйную. Гэта такі, дзе ўсе ідуць са спевам, несучы найсвяцейшы сакрамент, абвяшчаючы, што Езус жыве. І вось гэта надзея, каб не было ўваскрашэння, як я ўжо казаў, наша вера была дарэмная. А мы вось верым у гэта, ён гэта зрабіў, ён жывы, ён цяпер, ён тут. І хочам пра гэта абвяшчаць, бо калі ў сэрцы Езус, то хочацца пра гэта гаварыць. Это, честно, очень впечатляет. Расскажите, пожалуйста, как правильно провести вот именно сам праздник Пасху? Возможно, с семьей, с друзьями, возможно, наедине с собой и Богом. Калі можна, я распачну трошкі з гісторыі, каб мы зразумелі саму суть Пасхі. Што такое Пасха? Само слова – гэта пераход. З габрэйскай мовы – пераход. Калі жыды былі ў няволі егіпецкай, то вось ім было цяжка, не хацелі, каб выйсці з гэтай няволі. Кожная няволя – гэта цяжка. І вось Бог паслаў Маісея. І у тую ноч, калі яны павінны былі выйсці, анёл смерці пераходзіў
праз розныя сем'і, праз розныя дамы, і там, дзе быў дом крыжам назначаны, анёл смерці не заходзіў туды. Так? І гэта вось пераход гэтага анёла. Яны жылі, пасля гэтага фараон выслаў іх: ідзіце, не патрэбна, все, я баюся вас, не хачу. Яны выходзяць. Пераход гэта тыя 40 гадоў праз пустыню. Чаму і 40, між іншымі 40 дзён посту. 40 гадоў ідуць праз пустыню. Пераход гэта пераход праз Чырвонае мора, сухое дно. Пераходзяць потым, калі і гэтыя егіпцяне ляцяць над імі, вада закрываецца. Все загінулі. А яны ідуць далей. І у нашым ужо разуменні пан Езус, які нарадзіўся, гэта Божае нараджэнне, ён нарадзіўся для таго, каб памерці. І вось гэтая Пасха, гэта пераход, Езус са смерці ідзе да жыцця, ён жывы, ён воскрешае, але для канкрэтнага чалавека гэта пераход ад старога чалавека да новага. І тое, што вы пыталі, як перажываць Пасху, ці ў адзіноце, ці не, адзінота – гэта вялікі пост. Гэта моя задума, гэта перажываю я, гэта я хачу навярнуцца да Езуса, бо ён мяне да гэтага запрашае, а Пасха – гэта радасць, гэта святкаванне. І таму святкуем сем'ямі. Я памятаю са свайго дзяцінства, я сам з невялікай аколіцы, з вёскі, з традыцыйнай каталіцкай сям'і. Памятаю, у нас все сем'і разам святкавалі, з суседзямі, усе госці. Раніцай, ноччу і раніцай ехалі да касцёла, потым вярталіся. І вялікае святкаванне, радасць, хадзілі адзін да другога, спявалі песні, дзяліліся яйкам, біліся гэтым яйкам. Для нас, дзяцей, гэта было проста цудоўнае. І дай Божа, каб і цяпер гэта было не проста традыцыя, прыйшоў, пасядзелі, напіліся і пайшлі, і нічога не сталася, не змянілася. А вось Пасха – гэта пераход. І таму святкуем разам, спачатку ў храме, у касцеле, потым за сталом, разам всей сям'ёй святкуем, бо дзякуем Богу за тое, што Ён полюбіў нас, і Ён жыве, і што наша вера, яна жывая. Ну и давайте перейдем, наверное, к самому главному, что мы запланировали на вот это сегодняшнее интервью. Какое пасхальное пожелание вы бы хотели передать каждому гродненцу, да и не только гродненцу, всем нашим зрителям? Ведаеце, думак много. Але пастараюся коротко. Я хочу пожадаць і сабе, перш за ўсё, і вам, і кожнаму, хто нас глядзіць, слухае. Хочу пожадаць, першае, гэта паверыць у тое, што Езус полюбіў канкрэтна цябе. І для цябе Ён нарадзіўся на зямлі, для цябе Ён узяў крыж, Ён памёр, але і для цябе Ён уваскрос. Для цябе. Чаму? Бо так моцна полюбіў. І таму жадаю, каб кожны паверыў, што Езус мяне полюбіў, што Езус хоча майго шчасця, што Езус уваскрослы, што Ён хоча, каб я і тут на зямлі быў шчаслівы, а ўжо, напэўна, пасля смерці ў небе. Таму вось жадаю, каб гэтая Пасха была не толькі традыцыяй, хоць традыцыя она вельмі важная, я яе люблю, але каб адбылася гэтая Пасха пераход ад старога чалавека да новага. Каб ты паверыў вось у Езуса, у воскрослага, які жыве і цябе любіць, і, напэўна, цябе благословляе. Спасибо вам большое. Спасибо большое, что рассказали и нам, и нашим телезрителям немножко подробнее. Спасибо большое за ваше пожелание. Я правда надеюсь, что и у нас, и у наших телезрителей это откликнется, и все мы проведем Пасху в очень хорошем состоянии души и принятии. Спасибо. Мы, правда, очень для души это тепло. Вот если честно, даже слышать это все очень тепло для души. Мы обязательно постараемся в следующем году соблюдать пост, да, и более как-то уверенно, что ли, уже со знаниями полученными подойти к Пасхе. Спасибо вам большое. Нехай Бог благословляет. А мы напоминаем, что у нас в студии был отец Анджей. Если и вы хотите стать гостем нашей студии или героем нашей рубрики, тогда звоните по номеру 62 64 50. Не переключайтесь, дальше только интереснее.